Міколу Статкевічу не даюць даведкі аб вызваленні, бо ён дасюль лічыцца вязня. Рэпрэсіі працягваюцца. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт прызналі экстрэмісцкай арганізацыяй, а тым часам з нашай краіны знялі ўсе санкцыі ў водных відах спорту. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. У Фрунзенскім раёне Менску звычайная святочная бяседа скончылася крывавую расправай. На лесвічнай пляцоўцы жылога дому было знойдзена цела мужчыны без прыкметаў жыцця. Як высветлілася, канфлікт успыкнуў паміж цяперашнім і былым сужыцелямі гаспадыні кватэры на глебе рэўнасці. Пасля бойкі агрэсар вынес апанента ў пад'езд, нібыта адпачыць. Аднак судовыя эксперты выявілі на целе загінулага не менш за 15 удараў. Ключавую ролю адыграла гісталагічная экспертыза. Яна паказала, што прычыною смерці стала не алкагольнае ап'яненне ў 3,6 праміле, а механічная асфіксія. Мужчыну проста задушылі тупым прадметам. Суд прызнаў былога сужыцеля вінаватым у наўмысным забойстве. За жорсткую расправу над супернікам мужчына бліжэйшыя 19 гадоў правядзе ў калоніі. У Косаўскім палацы Пуслоўскіх прайшла дыялогавая пляцоўка для барацьбы з экстрэмізмам, галоўным спікерам якой стаў пракурор Івацэбіскага раёну Александр Хоміч. Мясцовая прэса хваліла яго за кампетэнтную і простую мову. Аднак падрабязнасці гэтай простасці шакавалі інтэрнэт-супольнасць. Як заўважылі калегі з нашай Нівы, у соцсетцы Трэд з'явілася паведамленне ад аднаго з удзельнікаў сустрэчы. Карыстальнік напісаў, што атрымаў ад пракурора прамы дазвол, цытата, магароў пад іх пастамі. Маўляў, за гэта нічога не будзе. Сведчанні гэтага карыстальніка пацвярджаюцца ягонай прысутнасцю на афіцыйных фота з мерапрыемства. Тым часам берасцейскія праваабаронцы ўжо адрэагавалі на гэты юрыдычны казус. Яны нагадваюць, паводле закону абраза ў інтэрнэце гэта адміністратыўная, а часам і крымінальная адказнасць. Выходзіць, што раённая пракуратура фактычна заахвочвае парушэнне закону, калі яно скіраванае супраць апанентаў рэжыму. У нашай краіне плануецца запусціць адзінае мабільнае прыкладанне, праз якое можна будзе запісвацца да лекараў, запытваць выпіскі з медычных дакументаў, праглядаць накіраванні і рабіць іншыя падобныя рэчы. Пра гэта паведаміў загадчык сектару праграма інфармацыйнага забеспячэння Міністэрства аховы здароўя Віктар Сідарэнка. Са словаў Сідарэнкі, платформа будзе служыць для ўзаемадзеяння лекараў і пацыентаў. Можна праанансаваць адзінае мабільнае прыкладанне для ўсіх грамадзянаў. Кожны можа запісацца на прыём да лекара з адзінага пункту ўваходу, паглядзець свае накіраванні, куды ён павінен шпіталізавацца, куды прыбыць, замовіць пэўныя паслугі, напрыклад, атрымаць нейкую выпіску з дакументаў, растлумачыў чыноўнік. У прыкладанні таксама можна будзе пабачыць электронны лісток непрацаздольнасці. Звесткі аб тым, што чалавек хварэў і выздаравіў, ідуць у фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Каб у пацыента была адпаведная інфармацыя, гэта інфармацыя будзе загружацца на лічбавую платформу. Плануецца, што мабільнае прыкладанне будзе даступнае для ўсталявання ўжо ў 2027 годзе. Пэўнай назвы для яго яшчэ няма. Вядуцца дыскусіі. Працоўная назва «Маё здароўе». Беларусбанк пашырыў крэдытную праграму «Народныя тавары». Цяпер у яе межах можна набыць пуцёўку ў санаторый. Адпачыць у крэдыт можна ў больш як 80 беларускіх санаторыях. Тэрмін пагашэння пазыкі ў банку на аднаўленне здароўя да 1 года. Акрамя таго, асартымент беларускіх тавараў, якія можна набыць у крэдыт, зробіцца большым. Цяпер крэдытаванне не абмежаванае спісам канкрэтных вытворцаў. Галоўная ўмова для ахвочых далучыцца да праграмы – наяўнасць сертыфікату Беларускай гандлёва-прамысловай палаты, які пацвярджае, што тавар беларускай вытворчасці. Крэдыт можна аформіць ці ў аддзяленні банку, ці дыстанцыйна, праз інтэрнэт-банкінг, М-банкінг і на сайце Беларусбанку. Заяўкі разглядаюцца за самыя кароткія тэрміны, абяцае банк. Згодна з інфармацыяй на сайце санаторій Бівай, у 2026 годзе самы танны адпачынак у санаторыі абыдзецца крыху больш, чым у 10 еўра за сотні. Такая цана на пражыванне аднаго чалавека ў двухмесным нумары ў абласным шпіталі Юрцава у Віцебскай вобласці. Самы дарагі санаторый Альфа-Радон у Гарадзенскай вобласці. Там пражыванне ў аднамесным нумары каштуе 142 еўра за сотні. Падрабязнасці чытайце ў матэрыяле Марыі Міхалевіч на belсат.eu. Былы палітвязень Мікола Статкевіч расказаў у сваім тэлеграм-канале, што не можа аднавіць атрыманне пенсіі, нягледзячы на тое, што надоечы яму вярнулі пашпарт.
Калі Статкевіча вывезлі з калоніі ў лякарню, а адтуль адпусцілі дамоў, яму не выдалі ніякіх дакументаў, нават пашпарту. Пашпарт палітык знайшоў у СІЗА нумар 1 у Менску разам са сваімі турэмнымі рэчамі, сярод якіх былі прысуд і рашэнне па апеляцыйнай скарзе. З пашпартам на руках Статкевіч паспрабаваў аднавіць атрыманне пенсіі, аднак нічога не выйшла. Гісторыя з маім пашпартам, знойдзеным у СІЗА-1, займела працяг. Высветлілася, што аднавіць пенсію па ім адным нельга. Трэба яшчэ даведка аб вызваленні. Тым болей, што, як мне паведамілі, згодна з базай дадзеных МУС, я дагэтуль лічуся зняволеным у ПК-13 у Глыбокім, расказвае Статкевіч. Палітык зноў паехаў у СІЗА нумар 1 па даведку аб вызваленні. Аднак там намеснік начальніка па аператыўнай працы заявіў, што такі дакумент выдаць не могуць, бо не яны вызвалялі палітвязня і што з турэмнай лякарні пры СІЗА ён быў вывезены планавым канвоем. Пашпарт жа і рэчы аддалі, бо яны належаць былому зняволенаму. Статкевіч заўважае, што той намеснік начальніка ніяк не патлумачыў, як жонка палітвязня Марына Адамовіч апынулася ў складзе таго планавага канвою. Я прыгадваю, як адна афіцыйная дама ў тэлевізары сцвярджала, што мяне нібыта вывезлі згодна з указам аб памілаванні яшчэ ў верасні мінулага года. Але хто той указ бачыў? А дамы бываюць часам такімі пераменлівымі. Цяпер я канчаткова заблытаўся ў сваім сённяшнім юрыдычным статусе і месцазнаходжанні, рэзюмаваў палітык. Усе падрабязнасці чытайце на belsat.eu. Дырэктарам беларускага дзяржаўнага тэатру лялек прызначаны 49гадовы Вячаслаў Леаненка. Пасада заставалася вакантную з лютага, але новы кіраўнік асоба не публічная. Ягонай біяграфіі няма ні на сайце тэатру, ні ў дзяржаўнай прэсе, што звычайна сведчыць пра сумнеўнае мінулае. Як высветліла выданне «Зеркало», пры дапамозе кіберпартызанаў Леаненка выпускнік Акадэміі МУС і былы маёр міліцыі. Да 2012 года ён працаваў экспертам-крыміналістам, пасля чаго сышоў у службу аховы сеткі Еўраопт, а пазней у Дабраном. Раптоўны паварот да культуры адбыўся пасля працы ў партыі «Белая Русь». Усяго за 2 месяцы Леаненка прайшоў шлях ад ахоўніка да намесніка дырэктара самага папулярнага тэатру краіны, а цяпер і узначаліў яго. Міжнародная федэрацыя водных відаў спорта цалкам зняла санкцыі з Беларусі і Расіі. Гэта значыць, што нашыя плыўцы, скакуны ў ваду і каманды воднага пола вяртаюцца на сусветныя турніры на поўных правах з гімнам, сцягам і дзяржаўнай сімволікай. Рашэнне набыло моц учора, 13 красавіка. Высветлілася, што на Кубку свету па водным пола павінен быў прайсці матч паміж зборнымі Украіны і Расіі. Украінская каманда катэгарычна адмовілася выходзіць на адну ваду з прадстаўнікамі краіны-агрэсара, за што ёй цяпер пагражае тэхнічная параза. Водныя віды спорту сталі трэцімі пасля дзюдо і самба, дзе санкцыі з Беларусі і Расіі знялі цалкам. Міжнародныя функцыянеры World Aquatics вырашылі канчаткова заплюшчыць вочы на вайну і палітычны крызіс у нашым рэгіёне. Як то кажуць, спорт без прынцыпаў. Беларуская тэнісістка Ірына Шымановіч удала пачала турнір у французскім Руане. У матчы першага круга яна ў 2 сетах перайграла чэшку Лінду Фрухветраву 6-3, 7-5. Сустрэча доўжылася 1,5 гадзіны. Ірына дзейнічала больш стабільна, што дазволіла ёй выйсці ў 1/8 фіналу, дзе яна сустрэнецца з пераможцай пары Баптыст-Паншэ. Менш аптымістычныя навіны прыйшлі са Штутгарта, дзе ў гэтыя дні праходзіць жаночы турнір Парше Тэніс Гран-пры. Александра Сасновіч не змагла навязаць барацьбу чэшцы Караліне Мухавай. Александра саступіла па ўсіх ключавых паказчыках, рэалізаваўшы толькі 1 брэйкпоінт з 2. А тым часам Арына Сабаленка застаецца першай ракеткай свету ўжо 78 тыдняў запар. З велізарным адрывам амаль у 3000 ачкоў яна ўпэўнена узначальвае спіс WTI. У той жа час Вікторыя Азаренка працягвае губляць пазіцыі, апусціўшыся на 207 радок сусветнага рэйтынгу. Як стала вядома, так званы Вярхоўны суд Беларусі прызнаў Еўрапейскі гуманітарны універсітэт экстрэмісцкай арганізацыі. Рэжым няспынна змагаецца з навукай і студэнтамі. Рэпрэсіі ў нашай краіне працягваюцца. На гэтай сумнай навіне мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.